Электронны рецэпт пакрысе ўваходзіць у жыццё магіляўчан. Вось яна, зялёная пластыкавая картка, на якой збіраецца ўся інфармацыя пра назначаныя і набытыя лекі канкрэтнага чалавека. Картка са штрых-кодам, дзе зашыфраванае прозвішча, імя, пашпартныя даныя. У вас выпущены два лекарственных средства – амоксициллин и бисопролол. Амоксициллина 20 доз. Видим общую картину всех лекарственных средств. В бумажном рецепте есть возможность нечитаемости рецептов. В электронном все видно. Першымі сістэму электронны рэцэпт на Магілёўшчыне ўкараняюць прадпрыемства Рубфармацыя. У іншых аптэках такія карткі пакуль не прымаюць. Цэнтральная паліклініка і дыягнастычны цэнтр. Папяровыя рэцэпты пакуль не адмяняюць, працэс інфарматызацыі разлічаны да 2020 года і патрабуюць значных сродкаў на пераабсталяванне. Плануецца, што і ў раённых цэнтрах электронныя носьбіты заменіць папяровыя. В основном мы приоритет для открытия аптек – это новостройки. В частности, вот недавно была открыта аптека в Горках в новостройке. Сейчас мы открыли в Казимировке. Электронные рецепты – это крок у бок информатизации системы аховы здоровья Украине. Звездки про пациентов будут у одной базе, что дозволить обмениваться информацией. И особливо это зручно у сельской мясовости. Например, фельдшер худкой меддопомоги, что приехал до хворога, сможет доведаться про усе леки, якія той прымае. Катерина Градницкая, Александр Тарасов, новины региона.